Лес і паўсядзённасць беларусаў. Традыцыйныя адносіны чалавека і лесу. Лес – магутны сусед беларуса. У традыцыйным светапоглядзе беларускай вёскі лес – месца сакральнага. Ён створаны Богам. Высокія дрэвы дастаюць да самага неба, і па іх, мяркуючы з казачных сюжэтаў, можна ўзняцца на нябёсы. Разам з тым тут поўзаюць змеі, у нізінах і балотах роецца гнюз, што асацыюецца з ніжнім светам. Гэта робіць лес нібы сувязным звеном паміж нябёсамі і апраметней. Лес не належыць людзям і не служыць ім. У яго ёсць гаспадары, дзесьці святыя, дзесьці мясцовыя духі. Найчасцей згадваюць белуна ці лесуна, якія выглядалі паводле распаведаў як дзяды ў белых адзеннях. Другі варыянт – вялікія дрэвы, напрыклад, той цар-дуб на нашых фотаздымках. Каб дабаўляцца з гэтымі сутнасцямі, людзі вынайшлі нешта накшталт правілаў паводзінаў у лесе. Напрыклад, трэба было прасіць дазволу на ўваход, малітвай ці проста прамовіўшы ветлівую просьбу. Чалавек, які адмовіў павазе гаспадару леса, рызыкаваў заблукаць, пацярпець няўдачу ў паляванні або зборы грыбоў ці ягадаў. Той, хто зрабіў духам лесам паслугу, мог атрымаць сакральныя веды, стаць знахарам або знахаркай. Стасункі з лесам былі часткай паўсядзённага жыцця, бо ён з'яўляўся крыніцай жыццёва неабходных рэсурсаў. Першы, найважнейшы з іх – драўніна. У вёсках усе хаты і гаспадарчыя будынкі ствараліся з дрэва. З яго ж былі зроблены платы, брамы, веснічкі, студні. У хатах мы знойдзем драўляную мэблю, прылады, посуд. Дзіцё гушкаюць у драўлянай калысцы. Памёрлага кладуць у драўляную труну. Драўляны крыж увенчвае драўляную царкву ці касцёл. Дадае прыгажосці ў штодзённым жыцці разьба на ліштвах ці крыжах на ўскрайках вёскі. Існавала нямала правілаў, як выкарыстоўваць розныя віды драўніны. Самай непапулярнай была асіна. З яе не рабілі дзіцячыя калыскі, не бралі яе для пабудовы хаты. Справа ў павер'і, якое кажа, што Юда, здрадзіўшы Хрысту, павесіўся менавіта на асіне. Паводле палескай традыцыі, паваленыя дрэвы, буралом, не выкарыстоўвалі для будоўлі, не палілі ў печы, бо лічылася, што выламаў яго з зямлі сам нячысцік. Не варта было нават сядзець на такім дрэве, бо яно звязанае з чортам. Аднак на нашых фотаздымках мы бачым, што гэта забарона забылася ў 20 стагоддзі. Людзі з задавальненнем пазуюць на вялікіх паваленых дрэвах. З лесу вяскоўцы прыносілі значную частку ежы. Збор грыбоў – ледзьве не нацыянальны від спорту беларусаў. Дзясяткі іх відаў знаёмыя кожнаму. Мы адразу пазнаем грыбнікоў на нашых фатаграфіях. Не забудземся і пра ягады. Іх збіраюць для ўласнага ўжытку – варэнне, сушка, пірагі. Ці для цэнтралізаванай нарыхтоўкі дзеля невялікага дадатковага прыбытку. Вось зборшчыцы чарніцы з адмысловым прыстасаваннем на фотаздымку Наталіі Дораш ужо ў 1980-е гады. Паводле традыцыі, пры такім зборы варта было абавязкова дзякаваць лясным гаспадарам за дарункі, напрыклад, пакінуўшы частку сабранага на пні. Дасведчаныя людзі прыносілі з лесу лекавыя травы, іншай медыцыны доўгі час не было. Ёсць у нашай калекцыі і амаль аджылыя практыкі – збор жывіцы, смалы, якую выкарыстоўвалі ў гаспадарцы, каб прасмаліць човен ці бочку. Тут жа на лясной паляне можна было размесціць вуллі з пчоламі. Нарэшце лес – месца палявання. Яно давала і мяса, якога не так шмат было ў штодзённым вясковым жыцці, і скуру ці футра для цёплага адзення і абутку. Але паляўнічыя на вёсцы лічыліся людзьмі ненадзейнымі, удачлівыя, дык і ўвогуле нібыта вадзіліся з чортам. Збольшага сялянская штодзённасць была звязаная не з непрадказальным паляўнічым шанцаваннем, а з планамерным аграрным цыклам і гадоўляй хатняй жывёлы. У адрозненне ад сялян, шляхта магла пачуваць сябе ў лесе па-гаспадарску. Як гаварыцца ў прымаўцы, паша сялянская, а лес панскі. Бо некаторыя лясы з'яўляліся ўласнасцю нашых герояў, напрыклад, князя Альбрэхта Радзівіла ці пана Вітольда Станкевіча, у наўпроставым юрыдычным сэнсе. Яны распараджаліся лесам, маглі скарыстаць яго для вытворчасці ці прадаць на спілоўванне. Але адным з самых улюбленых заняткаў шляхты ў лесе было акурат паляванне.
Гэта было і хобі, што дазваляла бавіць вольны час, і статусная справа, якая пацверджвала сацыяльную іерархію. Паляванне патрабавала сілаў і спрыту і, па сутнасці, з'яўлялася нечым накшталт шляхецкага спорту задоўга да вынаходжання пола ці гольфа. На яго трэба было выдаткоўваць немаленькія сродкі. На добрую стрэльбу, асабістую вывучку сабаку і коней, адмысловую падрыхтоўку ўдзельнікаў. На нашых здымках мы бачым не проста шляхецкае, а арыстакратычнае паляванне. Выезд вялікага князя Мікалая Мікалаевіча, дзядзькі імператара Мікалая II. Ён гасцюе ў паўстаўскай школе парфорснага палявання. Парфорсным называўся такі від лоўлі, дзе звер пасля доўгага бегу заганяўся з сабакамі. Гэта вялікая кампанейская падзея, гульня, дзе ўся каманда ваюе з магутнымі сіламі прыроды, забіваючы яе дзяцей – аленя, ваўка, лісу. Пры такім паляванні ўдзельнікі гналіся, не разбіраючы шлях услед за сабакамі і зверам, што лічылася добрай школай для кавалерыста. Яшчэ больш папулярным было стрэльбавае паляванне. Яго ўдзельнікі паасобку ці групай блукаюць па лесе пешкі ў пошуках здабычы. Магчыма, менавіта гэты тып палявання прынёс мноства тушак цецерукоў, што ляжаць перад уваходам у Нясвіжскі замак на фота нашай калекцыі. На іншай фатаграфіі мы бачым цэлую мядвежью сям'ю, забітую князем Альбрэхтам Радзівілам, магчыма, са стрэльбы, якую ён трывае пад пахай. Такім чынам, паляванне пацверджвае ўладу чалавека над прыродай, права ўласніка на свае землі. Працяг паляўнічай тэмы мы бачым на фатаграфіях Зоф'і Хамянтоўскай. Шырока вядомыя яе здымкі палескага побыту, але не шматлікія з іх звязаныя з лесам, а з тых большасць паляўнічыя. У побытавых фатаграфіях Хамянтоўская здымае тутэйшых, а ў паляўнічых людзей свайго асяроддзя. Крытыка адзначае, што ў яе здымках няма позы, экзатызацыі, ёсць жаданне ўхапіць жыццё ў яго непасрэднасці. То бок кладка, на якой ідзе мыццё бялізны, натуральнае асяроддзе і занятак простай палішучкі. А лясны гушчар, паляўнічы строй і экіпіроўка – натуральнае асяроддзе і выгляд шляхты. Вось і сама Хамянтоўская ў элегантным туалеце на паляванні. Яе госці з забітымі дзіком, аленем, глушцамі. Жывых дзікіх жывёлаў на яе фатаграфіях амаль няма. Праз паляванне да першай паловы 20-го стагоддзя ў Беларусі былі знішчаны зубр, у 1919-м забіты апошні, тарпаны, высакародныя алені. Новыя практыкі міжваення. У міжваенны час мы можам казаць пра дзве розныя рэальнасці на землях сучаснай Беларусі. Адноўленая Польша далучае заходнія землі, а ўсходнія становяцца Беларускай Савецкай сацыялістычнай рэспублікай у складзе СССР. Перадусім, розніца палягала ў правах уласнасці. Лясы БССР былі нацыяналізаваныя, то бок цалкам перайшлі ва ўласнасць дзяржавы. У Польшы ж захоўвалася прыватнае валоданне зямлей. Нягледзячы на тое, што вялікая частка насельніцтва БССР жыла ў вёсках, ідэалогія імкнулася размаўляць з новым жыхаром краіны як з гараджанінам. Галоўным яе адрасатам з'яўляецца пралетар, то бок працоўны завода, фабрыкі, прадпрыемства. Для хуткага пераходу да такой будучыні у СССР былі праведзены дзве велізарныя кампаніі – індустрыялізацыя, паскораная пабудова буйных прамысловых комплексаў, і калектывізацыя, перадача зямлі, прыладаў працы і жывёлы абагуленым гаспадаркам, калгасам. Другая кампанія павінна была абслугоўваць першую, даваць прадукты харчавання для гарадоў ці на продаж за мяжу. Абедзве значна паўплывалі на лясы краіны. З аднаго боку індустрыя патрабавала драўніну ў велізарных маштабах. З другога, калектывізацыя нанесла вялікі ўдар па вясковым побыце, знішчыла традыцыйны лад жыцця. Адначасова праводзілася антырэлігійная кампанія, цэрквы і касцёлы зачыняліся, святары былі рэпрэсаваныя. Вялася і кампанія супраць паганскіх забабонаў. Усе гэтыя падзеі істотна зрушвалі былую карціну света. Вясковы парадак абвяшчаўся адсталым, варта як мага хутчэй адмовіцца ад яго. Не толькі ідэалогія, але і патрэба ў бяспечных і мінімальна камфортных умовах жыцця гнала людзей у гарады. Тут было святло,
то бок электрычнасць, асвета, медыцына і хоць якое харчавое забеспячэнне. Рэзкі скок росту насельніцтва ў гарадах пры адсутнасці будаўнічага рынку прывёў да перанасялення, цясноты. Рэсурсы ішлі на індустрыялізацыю, іх не хапала на гарадскую інфраструктуру. У гэткіх умовах неабходныя для функцыянавання дзяржавы прадстаўнікі працоўнага класу пачыналі хварэць і знемагаць. Дзяржава занепакоілася здароўем грамадзянаў. З'явіліся дамы адпачынку і санаторыі для папраўкі чалавечага матору. Першыя санаторыі будаваліся на яшчэ дарэвалюцыйных курортах імперыі, у Крыме, на Каўказе. А вось дамы адпачынку арганізоўваліся па ўсім Савецкім Саюзе, часцяком у былых маёнтках, экспрапрыяваных рэвалюцыяй ва ўласнікаў. Прыкладам, у нашай калекцыі ёсць фатаграфія з такога месца. Дом адпачынку Савейкі, былы маёнтак Навіцкіх. Галоўным аздараўляльным рэсурсам лічылася чыстае паветра і фізічная актыўнасць. Такі рэжым патрабаваў дыеты і абавязковага выканання наказаў лекараў, а шпацыры і загарання былі па раскладзе. У такія месцы ездзілі па пуцёўках без магчымасці ўзяць з сабой сям'ю. Асноўным паказнікам добрага адпачылку лічыліся набраныя кілаграмы, ускоснае сведчанне агульнага недаедання. Адначасова ў СССР з'яўляецца і зародкі першага турызму. У 1931 годзе у БССР з'явілася таварыства пралетарскага турызму і экскурсій. Мэтай пралетарскага паходу быў не адпачынак ці задавальненне ўдзельнікаў. Турысты без дакладнага намеру і арганізаванай групы лічыліся бадзягамі, а бадзяжніцтва было злачынствам. Слова «пікнік» ужывалася як лаянка. Пралетарскі турыст павінен быць годным грамадзянінам сваёй краіны і цягам паходу даследаваць карысныя выкапні ці апісаць флору і фауну. Турызм, як і ўсё іншае, павінен быў служыць на карысць перадусім дзяржаве, а чалавека ўжо як атрымаецца. Лозунг сцвярджаў: пралетарскі турызм ёсць формай класавай барацьбы. Цікавыя працэсы адбываліся і ў заходняй Беларусі. Гэты рэгіён быў адносна слаба развіты ў параўнанні з іншымі землямі Польскай рэспублікі, значна больш урбанізаванай і індустрыялізаванай. Але мясцовая незасвоенасць мела і зваротны бок. Маляўнічая глухмень выдатна пасавала для адпачынку. Турызм быў прызнаны дзяржаўнай задачай для эканамічных мэтаў і не ў апошнюю чаргу для ўзняцця патрыятызму, хуткай культурнай інтэграцыі беларускіх земляў у польскую дзяржаву. Апроч вялікіх групаў са шматлікіх таварыстваў, усё больш сталі ездзіць на адпачынак і звычайныя гараджане ў пошуках цішыні, спакою, нейкай экзотыкі. Пад гэтае апісанне добра падыходзіла Палесе і асабліва Белавежская пушча. Тут з'явіліся пансіянаты. Можна было арендаваць пакой у маёнтку ці на хутары у далечыні ад буйных гарадоў на ўлонні прыроды. Іншым папулярным кірункам стала нарач. Яна прыцягвала спартоўцаў, каякераў, яхтсменаў. Тут таксама пачала зараждацца турыстычная інфраструктура, дамы адпачынку, рэстараны, прычал для яхтаў. Сваю ролю ў росце ўвагі да заходняй Беларусі грала прэса. Гэтак у папулярным штомесячніку «Турыста в Польше», што друкаваўся ў 1935-38 годах, матэрыялы пра мясцовыя выбітнасці публікаваліся амаль у кожным нумары. Ужо ў 1930-е гады беларускі лес пабачыў першых адпачывальнікаў ды спартоўцаў. Маладая польская дзяржава сур'ёзна апекавалася не толькі турыстычным патэнцыялам беларускага лесу, але і лясной гаспадаркай. Ужо ў 1924 годзе было створана прадпрыемства «Польскія дзяржаўныя лясы». Канцэсію на высечку спачатку атрымала на 10 гадоў брытанская кампанія The Century European Timber Corporation. Аднак у 1929 годзе кантракт быў скасаваны польскім бокам з выплатай неўстойкі праз падазрэнне ў рабаўніцкай высечцы. З таго часу дзяржаўныя лясы самі займаліся эксплуатацыяй сваіх угоддзяў. З'явілася структура нагляду за лесам, якая агулам захавалася ў Польшы дагэтуль, адчыніліся пільні вытворчасці будматэрыялаў. У 1932 годзе з ініцыятывы кіраўніка дзяржаўных лясоў Адама Ларета быў створаны Белавежскі нацыянальны парк. Лясныя службы былі не толькі дзяржаўнымі, але і прыватнымі. Вось прыкладам, як была ўладкаваная служба аховы лесу, надлясніцтва ва ўладах графаў Касакоўскіх вакол Вялікай Бераставіцы. Узначальваў яе надляснічы Валерый Цыдзік. Пад ягоным кіраўніцтвам
працавалі падляснічы Антоні Станішэўскі, аб'язны Рамуальд Мухарскі і некалькі гаёвых. Уся служба налічвала 10-12 асобаў. Гаёвыя месціліся ў адмысловых гаёўках, хатах, размешчаных па краях лясных масіваў, жылі там разам з сем'ямі. Уся каманда павінна была аб'язджаць лес, сачыць за парадкам у ім, спыняць пажары, незаконную высечку і паляванне. Працаўнікі лясной аховы нядрэнна зараблялі, былі ўзброеныя і ажыццяўлялі ахоўныя функцыі. З іх складаліся і атрады грамадзянскай самаабароны. Імаверна таму яны разам з памежнікамі, паліцыянтамі і асаднікамі сталіся ахвярамі масавых рэпрэсій пасля далучэння Заходняй Беларусі да БССР у 1939 годзе. Частка з іх была расстраляная, велізарная колькасць высланая ў Сібір і Казахстан. Кіраўнік дзяржаўных лясоў Адам Ларет, захоплены Чырвонай арміяй, быў застрэлены без суда падчас нарыхтоўкі дроваў для валожынскай турмы на вачах у сваіх былых падначаленых. Час Другой сусветнай вайны стаўся страшным выпрабаваннем для беларусаў. Жыхары былі ў небяспецы, нават калі фронт, прайшоўшы праз усю БССР, сунуўся на ўсход, а тэрыторыя краіны апынулася пад акупацыяй. У мястэчках прайшла хваля забойстваў мясцовых жыхароў габрэяў па нацыянальнасці. Праходзілі аблавы, шукалі моладзь для прымусовага вывазу на працу ў Нямецчыну і Аўстрыю. З узмацненнем партызанскага руху пачаліся жахлівыя рэйды і карныя аперацыі. Тысячы вёсак былі спаленыя часцяком разам з усімі жыхарамі. Ад гэтай невымоўнай бяды выратаванне шукалі ў лесе. Ён стаўся домам халодным, негасцінным, але іншага ў многіх людзей не было усе 3 акупацыйныя гады. Не толькі домам быў лес у ваенны час. Шмат для каго ён стаўся апошнім прытулкам. У нашай культуры ёсць традыцыі пахавання. Хаваць трэба на асобным месцы, на могілках, пазначаючы магілы крыжом, каменем ці імянной шыльдай. Падчас неверагоднай хвалі гвалту, рэпрэсіяў і вайны людзей хавалі па-за адмысловымі месцамі, удалечыні ад магілаў родных, часам не пазначаючы месца пахавання. Частка гэткіх пазнакаў з'явілася пазней. Цяпер у беларускіх лясах раскіданыя помнікі і крыжы, часам імянныя, а іншым разам безназоўныя. Мы знойдзем іх у лесе Азарычаў, у Курапатах, у Трасцянцы. Вось такое месца каля вёскі Ліпава ёсць у нашай калекцыі. 4 юнакі сфатаграфаваліся пасля ўскладання кветак на лясную магілу героя СССР Осіпа Бычка. Дзяржаўная справа. Вайна губіла людзей і знішчала дрэвы. Паваеннае аднаўленне закранула і лясную гаспадарку. Для хуткай адбудовы патрэбна было багата драўніны. У першыя паваенныя гады былі створаныя шматлікія лясгасы. Яны з аднаго боку здабывалі рэсурсы для прамысловасці, а з іншага клапаціліся пра аднаўленне пасадак, флору і фауну, ахоўвалі лясы ад самавольнай высечкі. Частая з'ява ў час, калі мноства жылых хатаў былі спаленыя і трэба было будаваць новыя. Цяпер лесу патрэбныя былі адмыслоўцы. Яшчэ ў 1919 годзе быў адноўлены горы-горадскі сельскагаспадарчы інстытут, што паспяхова працаваў з 1840 года, але быў паменшаны да вучэльні праз удзел студэнцтва ў паўстанню 1863 года. У 1921 годзе тут з'явілася кафедра агульнага лесаводства. У 1930 у Гомлі быў адкрыты лясны інстытут, які пасля некалькіх пераназванняў і пераезду ў Мінск стаў беларускім дзяржаўным тэхналагічным універсітэтам БДТУ. Менавіта студэнтаў гэтага інстытута мы бачым на некалькіх нашых фатаграфіях. Найчасцей здымкі зробленыя падчас практыкі ў адмысловным навучальна-даследчым лясгазе «Негарэлыя», арганізаваным у 1948 годзе на тэрыторыі Дзяржынскага і Уздзенскага раёнаў Мінскай вобласці. Гэтак у сярэдзіне 20-го стагоддзя лес ужо не стыхія, не месца сустрэчы боскага і д'ябальскага, а штучны прадукт працы мноства інстытуцыяў, аб'ект уліку і планавай меліярацыі. Гэта асабліва заўважна ў Белавежскай пушчы. Кожны беларускі школьнік лёгка выдасць фармулёўку «Пушча – рэліктавы лес». Аднак Белавежскую пушчу можна разглядаць як складаную інстытуцыю. Старажытны лес ляжыць у 2 краінах
Праз яго праходзіць мяжа Беларусі і Польшчы. У 1944 годзе у польскую частку вярнулася вёска Белавежа, дзе месціўся зубрыны гадавальнік. У 1946 годзе у новы гадавальнік УБССР былі дастаўлены пуф, пугінал, пусташ, пурпура і пуля – 5 польскіх зуброў. Мабыць, менавіта іх нашчадкаў мы можам назіраць на фатаграфіях у нашай калекцыі. Паступова ў пушчы з'явіўся і высакародны алень, вынішчаны раней, і дзікі конь тарпан. З аднаго боку, поспех супрацоўнікаў запаведніка па аднаўленні папуляцыю жывёлаў захапляе. З іншага, такі ўзровень умяшання ў прыроднае асяроддзе падрывае ідэю пра некрануты лес. Тым больш, што ў пушчы працягвалася практыка палявання. Старажытны занятак, які са здабычай ежы ператварыўся ў дэманстрацыю дамінавання над прыродай, захаваўся тут і ў савецкі час. Знакамітая сядзіба ў Віскулях, дзе ў снежні 1991 года лідарамі УССР, БССР і РСФСР было падпісанае белавежскае пагадненне, будавалася менавіта як паляўнічая рэзідэнцыя. Практыкі імперскага двара з задавальненнем пераймаліся партыйнай наменклатурай, наводзячы на думкі пра простую пераемнасць іх уладнай структуры і самого дзяржаўнага праекту ад Расійскай імперыі да СССР. Працягнуўшы назіраць за адносінамі дзяржавы і лесу, на жаль, мы прыйдзем да трагедыі. Вянцом індустрыялізацыі ў Савецкім Саюзе лічылася выкарыстанне мірнага атама. Асобна адзначалася, што ён дапаможа скараціць ужытак лесу і іншых відаў паліва, тым самым захаваўшы экалогію краіны. У 1986 годзе гэты міф рассыпаўся. Катастрофа на Чарнобыльскай АЭС нанесла жахлівую шкоду лясам на поўдні Беларусі. Гараджане ў лесе. Дзяржава значна ўплывае і на прыватнае жыццё грамадзянаў. У паваенны час здароўе савецкага чалавека па-ранейшаму належыць савецкай дзяржаве, бо ён павінен працаваць і ваяваць. Таму заняткі спортам былі абавязковыя для працаўнікоў і навучэнцаў СССР. Для гэтага былі ўведзены не толькі 5-хвілінкі размінак на працоўным месцы, але і нормы ГПА, гатовы да працы і абароны, ды і іншых падобных комплексаў. Грамадзянам падахвочвалі браць удзел у іх праз агітацыю, а часцяком і праз просты ціск на месцы працы ці навучання. У гэтай нормы ў БССР уваходзілі і лыжныя забегі, бо ўзімку у выпадку вайны было важна ўмець перасоўвацца на лыжах. Прыкладам гэтага стала савецка-фінская вайна 1939-40 годы. Тады для Фінляндыі адным з складнікаў поспеху стала менавіта добрая лыжная падрыхтоўка яе жаўнёраў. Гэты спорт традыцыйны для снежнай краіны. Напэўна, менавіта дзяржаўнымі інтарэсамі тлумачыцца значная колькасць лыжных фотаздымкаў у нашай калекцыі. Іншым прыкладам уварвання савецкага мілітарысцкага духу ў лес можна лічыць вайсковыя зборы. На некалькіх фатаграфіях нашай калекцыі мы бачым маладых людзей ва уніформе. Напэўна, пасля Другой сусветнай вайны і партызанскага досведу ў БССР падчас збораў вучылі акопвацца ў лесе. У савецкай канстытуцыі было прапісанае і права на працу, і права на адпачынак. Са спасылкай на гэтую норму ў 1960 годзе працоўны час у краіне быў скарочаны да 7 гадзінаў для большасці працоўных і да 6 гадзінаў у дзень для прадстаўнікоў цяжкіх прафесіяў. У 1967 годзе уведзены звыклы для нас 7-дзённы тыдзень з 5 працоўнымі днямі. У 1968 годзе адпачынак быў павялічаны з 12 да 15 дзён, а некаторыя прафесіі дапускалі дадатковыя дні. Прыкладам, працаўнікі лясной гаспадаркі атрымвалі 6 такіх дзён. Гарадская інфраструктура паляпшалася, дазваляючы грамадзянам хутчэй завяршаць неабходныя гаспадарчыя справы. Сярэдні савецкі чалавек раптам сутыкнуўся з невядомай з'явай – вольным часам. Дзіўныя трансфармацыі адбываліся не толькі ў дачыненні часу, але і прасторы. Малыя населеныя пункты ў 1950-е гады былі падзеленыя на перспектыўныя і неперспектыўныя. Апошнім не належала мець школу ці медычны пункт. Амаль зніклі хутары, іх жыхароў прымусілі пераехаць у калгасы. Мара савецкіх ідэолагаў пачала ажыццяўляцца.
З сярэдзіны 1970-х гадоў БССР стала высокаўрбанізаванай рэспублікай. Больш за палову яе жыхароў перабралася ў гарады. Тут выраслі новыя кварталы, спачатку панэльных пяціпавярховікаў, а потым гмахаў. Гэтыя бетонныя канструкцыі не былі падобныя да сялянскіх драўляных хатаў. Чалавек на 12-м паверсе апынуўся вышэй за любое дрэва. Аднак новыя гараджане, хоць і цанілі цэнтральны вадаправод і асабістыя квадратныя метры жылплошчы, не забыліся на звычкі бацькоў ці свайго дзяцінства. Выходныя і вольныя вечары па магчымасці бавілі на свежым паветры, пажадана ў зялёнай зоне. Тыя, хто жыў у цэнтры гарадоў, ішлі ў гарадскі парк. Але часта людзі выязджалі ў лес, каб пагуляць на пікнік ці за грыбамі. Поруч з буйнымі гарадамі з'явіліся асабліва любімыя мясцовымі маляўнічыя зялёныя зоны. Вось на фотаздымках з нашай калекцыі гарадзенцы цешацца жыццём у хвойніку, вядомым пад імём Пышкі. Модныя менчукі і менчушкі, працаўніцы атэлье «Люкс», адпачываюць на беразе нядаўна створанага мінскага мора, заслаўскага вадасховішча. Жодзінскія хлопчыкі заскочылі ў зімовы лес пасля школы. Цікава ўявіць, як гараджанін трапляе ў гэты самы лес. У Пышкі з цэнтра горадні ехаў аўтобус нумар 1. На мінскае мора проста было дабрацца электрычкай. Але самым пажаданым варыянтам, што дарыў найбольшую свабоду, быў свой аўтамабіль. Нават у нашай калекцыі ёсць некалькі здымкаў менавіта з машынай, на якой сям'я прыехала ў лес. Аўтамабілі купляліся з асобага дазволу. Для доступу да іх трэба было мець не толькі грошы, але і сацыяльную вагу. Урэшце, нездарма менавіта ўласнікі ці карыстальнікі машынаў апынаюцца фотааматарамі, чые здымкі трапілі ў нашу калекцыю. Доступ да рэсурсаў і шырыня зацікаўленасцяў выдае ў іх людзей з пэўнага пласта, прыкладам савецкую інтэлігенцыю ці прасунутую номенклатуру. Аднак, калі асабістага аўто не было, а паехаць хацелася кудысьці па-за маршрутамі грамадскага транспарту, у 1960-е можна было скарыстацца нечаканай альтэрнатывай. У 1962 годзе на глебе польскага досведу і эксперымента ў іншых рэспубліках СССР рэспубліканскае турыстычнае экскурсійнае кіраванне Белсавпрофа, то бок Беларускай рады прафсаюзаў, распрацавала пастанаўленне пра перавозку турыстаў у БССР з падарожным аўтатранспартам па сістэме аўтаспын. Для такога падарожжа трэба было набыць адмысловую маршрутную кніжку і, выйшаўшы на дарогу, узняць яе перад сустрэчным транспартам. Кіроўца, які пагадзіўся падвезці турыстаў, атрымліваў ад іх запоўнены маршрутны купон з гэтай кніжкі, дзе было пазначана, хто, на чым і як далёка іх падвёз. Сабраныя купоны раз на год бралі ўдзел у розыгрышы каштоўных прызоў, прыкладам фотаапаратаў ці матароллера. Афіцыйна аўтаспын у БССР падтрымліваўся нядоўга, і да 1970 года гэты праект быў згорнуты. Аднак можна ўпэўнена казаць, што неафіцыйна і трошкі па-антысавецку, то бок у капіталістычнай манеры, за грошы, людзі працягвалі спыняць спадарожкі і даязджаць у аддаленыя месцы рэспублікі. Пэўна, такім спосабам часцяком карысталіся аматары новай савецкай субкультуры, пешыя турысты, інакш паходнікі. Абалакаўскі заплечнік, паводле прозвішча яго распрацавальніка-альпініста Віталя Абалакава, намёт і гітара. З такім наборам сотні тысяч маладых і не вельмі людзей ішлі ў лес на выходныя, а то і на ўвесь адпачынак. Для іх выпускалі адмысловы посуд, абутак, зборнікі маршрутаў. Вось прыкладам кніжка турэцкага «Турысцкія маршруты мінскага наваколля» 1982 года выдання. Заўважна, што ў зборы ёсць жаданне надаць паходам ідэалагічны напрамак, бо аўтар прапаноўвае наведваць магілы партызанаў і па ходзе справы расказвае пра месцы, звязаныя з жыццём Дзяржынскага і Фрунзе. Але згадваецца і Якуб Колас, прыводзіцца кавалак яго верша, і Адам Міцкевіч, і нават рэпрэсаваны Міхась Чарот. Аднак паходнікаў хутчэй прыцягвалі не гісторыя краю, не песні пралетарскіх паэтаў спявалі яны ля вечаровага вогнішча. Важным складнікам гэтай субкультуры была аўтарская песня, шчырая лірыка пад гітару, напісаная сучаснікамі Уладзімірам Высоцкім, і ягоны фотаздымак ёсць у нашай калекцыі, Юрыем Візбарам, Юліем Кімам,
ці Аронам Крупам. Арон Круп, нараджэнец Даўгаўпілса, вучыўся ў Ленінградзе і трапіў па размеркаванні як інжынер-оптык на мінскі механічны завод імя Вавілава. Менавіта ён узначаліў першы мінскі клуб самадзейнай песні КСП пад назвай «Свіцесь». Стаўленне партыйных органаў да гэтых песень, іх аўтараў і ўвогуле паходнага руху было насцярожанае, але цярплівае. Не з'яўляючыся ў поўнай меры дысідэнцкай практыкай, паходная субкультура адносіцца да сферы пазазнаходнасці. Так можна пазначыць тыя сферы, якія, застаючыся ў межах законапаслухмянага савецкага жыцця, дазвалялі выслізнуць ад ідэалагічнага наратыву, займацца сваімі справамі. Такімі справамі мог быць гурток радыёэлектронікі, паэтычная майстэрня ці калекцыянаванне кружэлак. Вось і лясныя паходы дазвалялі адпачыць ад занадта рэгуляванай штодзённасці позняга савецкага часу. Калекцыя «Людзі лесу» дэманструе самыя розныя сюжэты, як прыватныя, гэтак і звязаныя з дзяржавай. Мы можам убачыць у яе і жывую сувязь чалавека і лесу, характэрную для традыцыйнага мыслення, і мадэрнісцкі адыход ад прыроды і вяртанне да яе на новым узроўні, як у месца адпачынку ці нават уцёкаў ад рэчаістасці. Мы назіраем тут дзяржаўныя інтарэсы, прамысловыя ці вайсковыя. Лес апынаецца фонам для мноства чалавечых зносінаў і справаў. Мы не бачым яго асобна ад нас. Ужо наяўнасць фотакамеры азначае наша ўварванне ў ягоную прастору. Наколькі станоўчае гэтае ўварванне для леса? Пытанне адкрытае.